З дзіцячых гадоў мы імкнемся пазнаць усё навокал. Менавіта ў гэты момант бацькам на дапамогу прыйдзе казка, якая растлумачыць, як уладкаваны свет, якіх птушак называюць пералётнымі і аб чым у полі васількі шэпчуцца. Героі казак Алеся Карлюкевіча вельмі любяць падарожнічаць па Беларусі і ўвогуле па свеце. Але часам здараецца, што ў сваіх вандроўках яны трапляюць у розныя неверагодныя гісторыі. Каб выблытацца з іх, патрэбны веды, і не толькі геаграфіі, але і гісторыі, фальклору, ды нават дакладных навук. Каб пераканацца ў гэтым, запрашаем і вас у казачнае падарожжа па старонках кнігі «Зорны шлях белых гарлачыкаў».